Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, подчас гэтай святой мшы мы молимся и просим Бога у интенции Ружи Маті Божией Бостробрамской, Ружи Маті Божией из Люрд. Дякую Пану Богу, что есть молитвенные группы в нашей парафии. Дякую за их молитву. Попросим Божией ласки, опеки Наисвятейшей Панны Марии Отца Фабияна, здоровья для Бронислава, Гороховик з нагоды 60-годового юбилею. Божие благословение, опеки Мати Божией и дару Духа Святого, здоровья для Марии Лавринович и ее родных. Просим Божьего володарства для померлых Андрея Чамко 3 годы, Станислава Высоцкого, Часлава, Франчишки Александра, Альжбеты Миляшкевич, Франца Надеи Недведских. Дорогие браты и сестры, сегодня в Костеле католицким отзначается неделя Божьего Слова. Мы в этот день можем еще раз так трохи робим такий рахунок сумления для кожного з нас, як ми відносимося до Божого Слова, як ми відносимося до читання Святого Писання, як ми відносимося до слухання під час мши, лекцій з Біблії. Это вельми важно. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного.
не посповедался, там ксёндз Кирилл споведая, можете подойти до споведи, коли кто не успел посповедаться. Молимся, всемогутный, вечный Боже, керуй нашим життем поводле Твоей воли, каб мы у имя Твоего милованного Сына были щедрыми на добрые учинки праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить, у едности Духа Святого Бог праз усе веки вечные. Читання книги Неемії. У тыя дні прынёс святар Эздра книгу Майсеева закону у першы дзень 7-го месяца на сход мужчын і жанчын і ўсіх, хто мог разумець. І чытаў яго на плошчы, што перад воднаю брамай, ад світання да сярэдзіны дня перад мужчынамі і жанчынамі і тымі, хто мог разумець. І вушы ўсяго народа былі уважлівыя да кнігі закону. Стаў жа кніжнік Эздра на зроблены драўляным узвышэнні. І разгарнуў Эздра кнігу перад вачыма ўсяго народа, а стаяў ён вышэй за народ. І калі разгарнуў яе, увесь народ устаў, благаславіў Эздра вялікага Пана Бога, а ўвесь народ сказаў: «Амен, амен», падымаючы рукі свае, і кланяліся і падалі на калені тварам на зямлю перад Панам. І чыталі кнігу закону Божага выразна, і тлумачылі, і раскрывалі сэнс, і рабілі зразумелае тое, што чыталася. Тады намеснік Неемія і Эздра, кніжнік і святар і левіты, якія вучылі народ, сказалі ўсяму народу: «Дзень гэты святы для Пана Бога нашага. Не смуткуйце і не плачце, бо увесь народ плакаў, слухаючы словы закону». І сказаў ім Неемія: «Ідзіце, ешце тлустае і піце салодкае, і пасылайце часткі тым, хто не прыгатаваў сабе, таму што святы гэты дзень для Пана нашага. І не смуткуйце, бо радасць Пана – гэта моц вашая». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Словы Твое, Пане, дают життё вечное. Словы Твое, Пане, дают життё вечное. Закон Пана досконалый умацовывает душу, сведчение Пана верное, и оно дае мудрость просты. Словы Твое, Пане, дают життё вечное. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Наказ Пана ясный просветляя очи. Словы Твое, Пане, дают життё вечное. Бо есть Божия беззаганная и вечно триває. Присуди Пана правдивые и все справедливые. Словы Твое, Пане, дают життё вечное. Нехай словы моих вуснов и думки моего сердца будут
будуть до сподоби Тебе, Пане, моя скала и мой откупитель. Слово Твое, Пане, дают житё вечное. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, як цела адно, але маюць шмат частак, якія, хоць іх шмат, складаюць одно цела, так і Христос. Бо ўсе мы на адным духам ахрышчаны ў одно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоены адным духам. Цела – гэта не адна частка, але шмат. Калі скажа нага, я не рука, таму не належу да цела, то ці ж яна не належыць да цела? Калі скажа вуха, я не вока, таму не належу да цела, то ці ж яно не належыць да цела? Калі ўсё цела – гэта вока, то дзе слых? Калі ўсё слых, то дзе нюх? Цяпер жа Бог змясціў часткі, кожную паасобку ў целе, як захацеў. А калі б усе былі адной часткай, то дзе цела? Цяпер жа частак шмат, але цела адно. Не можа вока сказаць руцэ: «Ты мне не патрэбна», ці таксама галава нагам: «Вы мне не патрэбныя». Але ж часткі цела, якія здаюцца найслабейшымі, нашмат больш патрэбныя. Тыя ж, якія нам здаюцца больш непачэснымі ў целе, мы больш ушаноўваем, і нашыя непрыстойныя маюць больш прыстойны выгляд, бо нашым прыстойным гэтага не трэба. Але Бог сфармаваў цела, даючы ніжэйшым большую пашану, каб не было падзелу ў целе, але каб усе часткі рупіліся адно аб адной. Таму, калі церпіць адна частка, церпяць з ёй усе часткі. Калі праслаўляецца адна частка, з ёй радуюцца ўсе часткі. Вы ж цела Хрыстовае, а паасобку часткі. Адных Бог паставіў у касцёле найперш апосталамі, другіх прарокамі, трэціх настаўнікамі, потым даў моц, потым дары аздараўлення, дапамогі, кіравання, розныя мовы. Ці ўсе апосталы, ці ўсе прарокі, ці ўсе настаўнікі, ці ўсе цудатворцы, ці ўсе маюць дар аздараўлення, ці ўсе гавораць мовамі, ці ўсе тлумачаць. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. Паколькі многія браліся скласці апавяданне пра падзеі, якія адбыліся сярод нас, як перадалі нам тыя, хто ад пачатку быў відавочцам і слугою слова, вырашыў і я дакладна прайсціся па ўсім ад пачатку і апісаць табе ўсё па парадку, найшаноўнейшы Тэафіле, каб ты пазнаў праўдзівасць таго, чаму ты быў навучаны. У той час Езус вярнуўся ў моцы духа ў Галілею, і разышліся чуткі пра яго па ўсёй наваколіцы. Ён навучаў ва ўсіх сінагогах, і ўсе яго славілі. І прыйшоў ён у Назарэт, дзе быў выхаваны, і ўвайшоў паводле свайго звычаю ў дзень суботні ў сінагогу і ўстаў, каб чытаць. Яму падалі кнігу прарока Ісаі. Ён, разгарнуўшы кнігу, трапіў на месца, дзе было напісана:
Дух Пана на мне, бо Ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным і сляпым вяртаць зрок, каб выпусціць спакутаваных на свабоду, каб абвясціць год ласкі Пана. Закрыўшы кнігу, ён аддаў яе слузе і сеў, а вочы ўсіх у сінагозе былі скіраваныя на яго. І ён пачаў гаварыць ім: «Сёння споўніліся гэтыя словы Пісання, якія вы чулі. Гэта слова Пана». Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. У першым чытанні, як я ўжо ўзгадаў вам, што сёння нядзеля Божага Слова. Але калі вы слухалі уважліва першы ўрывак, першае чытанне з кнігі Наэміі пра тое, як сабраўся Ізраіль, ён сабраўся пасля доўгай вандроўкі, пасля выгнання, сабраліся, каб слухаць словы закону Пана, каб выпрацаваць нейкія пастановы, згодна з якіх народ будзе жыць. Бо так сталася. Народ атрымаў вызваленне, але, дарагія браты і сёстры, павінны быць пастановы пасля вызвалення, па якіх народ будзе жыць, каб быў пэўны парадак. І мы бачым, што народ звярнуўся да Бога, да Пана свайго. Калі мы помнім таксама часы, калі зышоў знік з карты свету так называемый Савецкі Саюз, то што сталася тады? Сталася вялікая пустата духоўная, беззаконніца, як кажуць, наступіла. Хтосьці пачаў выдумоўваць законы, арганізоўваць іншыя дзяржавы, але галоўнае, што народ зразумеў, што трэба ісці да Бога, якія вялікія не то што натоўпы, але шмат людзей звярнулася да Бога ў гэты час і пашлі слухаць Божага Слова. І як заўсёды, дарагія, заўсёды ў такіх хвілінах павінны быць падрыхтаваныя, асаблівым чынам падрыхтаваныя людзі, якія прапаведуюць Бога, бо без гэтага немагчыма. Яны павінны быць заўсёды падрыхтаваныя. Кожную хвіліну павінны быць гатовыя абвясціць Евангелие Езуса Хрыста. Гэта наступствы веры чалавека. Паглядзім, учора мы святкавалі навяртанне святога Паўла Апостала. Святы Павел Апостал быў падрыхтаваны вельмі добра, хоць ён пераследаваў вучняў Езуса Хрыста, хрысціянаў, але быў вельмі добра падрыхтаваны да гэтага пераследу. І па дарозе ў Дамаск пан Езус яму аб'явіўся і даў яму сваё слова, скіраваў да яго слова. І святы Павел, калі устаў, ён быў сляпы, ён пашоў у Дамаск, там спаткаў вучня Езуса Хрыста, Ананію, які маліўся над ім. І святы Павел пачаў бачыць, і ён не там задумаўся, ён пачаў адразу абвяшчаць Божае Слово, не шукаў апосталаў, не шукаў там кагосьці, каб здаваць экзамены, але пачаў абвяшчаць. Пазней ён сустрэўся з Кефасам, гэта значыць Пятром апосталам, дзе яны размаўлялі, дзе святы Пётр апостал, можам сказаць, у нейкім сэнсе прыняў экзамен у Паўла і даў далей, і скіраваў яго далей абвяшчаць Божае Слово. Божае Слово. Сёння вельмі цікавы першы, чаму я хачу звярнуць увагу на першы ўрывак.
як адносіліся увогуле людзі да кнігі Божага Слова. Бачым цэлы абрад, адкрывалася кніга, усе ўставалі, усе уважліва слухалі Божае Слово, уважліва слухалі. Калі чыталася Божае Слово, нават падалі, кланяліся Богу, дзякавалі Богу за тое, што яны пачулі. Вушы народа былі уважлівыя да кнігі закону. Вушы народа былі уважлівыя, усяго народа, як слухаць Божае Слово. То есть, як трэба аднесціся да гэтага ўсяго. Затым Божае Слово было чытана зразумела, як кажуць, бо чыталі яго выразна, і чыталі кнігу закону Божага выразна, і тлумачылі, і раскрывалі сэнс, і рабілі зразумелым тое, што чыталася. То есть, бачым, якія павінны быць умовы да таго, каб Божае Слово было зразумела. Павінна быць чытана выразна. Выразна. То есть, чалавек, які чытае Божае Слово, павінен быць добра падрыхтаваны да гэтага. Бо гэта Божае Слово. Гэта не словы самого чалавека. Аднойчы я чытаў такую, а можа слухаў, цікавую такую гісторыю. Знаеце, але гэта гісторыя. Адзін монах, паслушнік, у нас называюцца тыя паслушнікі навіцыят, гэта перад тым, як уступіць у ордэн, у манастырскую монашскую кангрэгацыю, павінна быць такі падрыхтоўка, год ці 2 года падрыхтоўкі, такой, каб прывучыцца да парадка, да дысцыпліны, да малітвы. Потом уся семінарія, потом усё падрыхтоўка ідзе у гэтым накірунку. Маліўся там дзе-то у асобым такім месцы, у асобым збудаванні такі, маліўся, і д'ябал хадзіў навокал гэтага дому. Ён спяшаўся маліцца, ён прапускаў словы, яму трэба было хутчэй адмаліцца, хутчэй прачытаць усе пісанні. І д'ябал зашоў, гэта такая гісторыя, зашоў, пачаў прыбліжацца, ён спалохаўся. Ён не знаў, што рабіць, ён адзін, тут д'ябал такі велькі, такі грозны, такі страшны, і падбіраецца к яму, каб выцягнуць яго з гэтага месца і цягнуць яго туды, куды ён не хоча ісці. Што рабіць? Чаго ты прыйшоў? Як ты? Я ж так шмат малюся. Я так шмат. Ты не молішся, ты толькі ось гэта церпіш як нейкае наказанне, як нейкую пакуту. Ты нават словы добра не вымаўляеш. Ты нават усё забываеш, путаеш, спяшаешся. Поэтому вось такая была вялікая дыскусія зараз, гэта даўнавата, я чытаў, зараз не помню. Вялікая дыскусія была паміж гэтым паслушнікам і д'яблам. Але ў пэўную хвіліну паслушнік набраўся сілы, моцы і пачаў выразна маліцца малітву «Ойча наш». Выразна маліцца, вымаўляючы добра ўсе словы малітвы. І д'ябал пачаў траціць сілу, моц, яго вынесла з гэтага дому. І далей ён прадоўжыў сваю малітву, але выразна, спакойна, абдумваючы словы, абдумваючы тое, што ён кажа. І д'ябал, такая дыялог паміж маналог д'ябла, што ён не можа зблізіцца да гэтага месца. На месцы, дзе малітва гучыць, і кажуць, не толькі словамі і абы-як, але сэрцам. Это вельмі важна, дарагія браты і сёстры. Самі малітву начинаем, асабліва ружанец можа, ай-яй, быстро, бо то, що так много треба помолитися, треба, ой-яй, быстро, там путаючи слови, забываючися. Лиш ми повинні пам'ятати, що у Бога і все, що зв'язано Богом, повинно бути вельми добре. Я не скажу,
нават дасканала, хацелася бы сказаць так. Ты прачытана з роздумам, развагаю. Мы павінны слухаць тое, што гаворыць, што чытаецца ў Пісанні. Много разоў я говорю, так, слухаем чи не слухаем, прыйшлі і паехалі. Чытанне ідзе, а мы задумаліся, як селі, адразу задумаліся, а як дадому дабрацца, а што дома рабіць, а што там сказаць, а як там дзеці, а як там куры, а як там гэта, а як там гэта. То есть чалавек много думае пра сваё чалавечае, а, на жаль, вельмі амаль нічога пра Божае. Это цяжка, поэтому ніхто сказаў, што это лёгка. Поэтому на пачатку святой імшы мы павінны, ці малітваў нашых, мы павінны памаліцца да Духа Святога і гаварыць: Дух Святы, прыйдзі, навучы нас. Напрыклад, мы прыходзім на малітву, якая называецца гадзіна ласкі, каб стаць у цішыне перад Езусам Христом у Найсвяцейшым сакраменце, у цішыне. А гэтая цішына перарываецца, так моцна перарываецца ў нашай галаве, што мы не можам пасабірацца. І калі мы задумаемся вось часамі ў тракце гэтай малітвы, дык сколькі ж часу мы стаялі перад Богам у цішыне, ці мінуту хоць прастаялі, але добра, што хоць мінуту прастаялі, бо раз мінуту, другі раз мінуту больш, трэці раз мінуту. Калі чалавек цвічыць, трэніруе сябе у слуханні Божага Слова, трэніруе сябе у цішыні яднання з Богам на малітве, кантакту з Богам, трэніруе сябе, тады толькі дайдзе да таго слова, якое называецца «Я веруючы чалавек». Я нашоў контакт з Богом, я нашоў адносіны з Богом. Толькі тады, калі чалавек трэніруе, калі чалавек думае, задумваецца, і тады направляецца паціхоньку ўсё. Калі направляюцца нашыя адносіны з Богом у малітве, адносіны з Богом у чытанні Божага Слова, тады направляюцца нашыя і паводзіны, учынкі нашыя направляюцца. Тады д'ябал далёка ад нас уцякае. А калі мы не наладзім, што б мы не рабілі, як бы не прасілі Бога пазбавіць нас ад таго ці іншага, каб наше жыццё было добрае, калі мы не наладзілі адносіны з Богам у малітве нашай, усё наша напрасна. Калі мы не чытаем Божага Слова, д'ябал стаіць блізка каля нас і стараецца выдраць з нас усё, што можа, усё нашую жыццё, усю нашу маральнасць, усё нашае добрае, святое, што мы насабіралі ў сабе, ці дзякуючы заслугам нашых родных блізкіх насабіралася ў нас, дарагія браты і сёстры. Это вельмі важна. Мы сёння чулі ў Евангеліі, я хацеў бы звярнуць вялікую увагу, дзе Христос прыходзіць да сінагогі ў сваім родным горадзе і даюць яму кнігу чытаць. Кнігу Святога Пісання. Бачым, адкрыў, падалі кнігу прарока Ісаі. Ён, разгарнуўшы кнігу, трапіў на месца, дзе было напісана: «Дух Пана на мне, бо Ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне паломным». Пачаў гаварыць ім, сёння споўнілася. Вочы ўсіх у сінагозе былі скіраваныя на яго. Таксама ёсць такі цікавы такі прыклад аднаго неверуючага чалавека, як неверуючага, вроде быў і моцна не адкідаў Бога, але быў і практыкуючым атэістам такім. Нават быў вельмі такі адукаваным чалавекам, які мог даказаць нават веруючым людзям, што вось яны памыляюцца, што тое, пра што яны ведаюць, як пра Божае, можна даказаць навуковым чынам. І аднойчы гэты чалавек папаў на 8 мінут у клінічную смерць. Папаўшы на гэтыя 8 мінут, гэтыя 8 мінут змянілі поўнасцю яго прадстаўленне пра свет,
про тое, што такое свет і што поза тым, што мы людскімі вачыма можам бачыць, што далей стаіць па-за ўсім гэтым. Тут адкрыліся яму тыя ўсе адказы на тыя пытанні, якія ён заўсёды ставіў, а можа нават да іх толькі даходзіў, але часамі і надсмейваўся над іх. Ён сваё жыццё перадумаў вельмі моцна, адкрылася яму ўся вялікая таямніца Езуса Хрыста, значэнне Езуса Хрыста. Вось гэтыя словы, якія сёння прачытаў, вочы ўсіх былі скіраваныя на яго. Езуса Хрыста, які пакідае сябе у сакраментах, у касцёле, у сакраментах, у хросту, у хрышчэнні, у бежмаванні, у споведзі, у найсвяцейшым сакраменце, у сужэнстве, у святарстве, у намашчэнні хворых. І самы цікавы і самы моцны сакрамент – гэта сакрамент бежмавання, пасля хросту адпаведна, бо хрост найважнейшы. Чаму бежмавання? Бо сакрамент бежмавання – гэта як вітамін, дарагія браты і сёстры, як вітамін, які патрэбны чалавеку для арганізма, так і гэты сакрамент патрэбны нам. Вітамін, які прымаецца раз у год з дапамогаю Духа Святога, дарагія браты і сёстры. Дух Святы сыходзіць на нас. Дух Святы напаўняе, заражае нас разуменнем Божага Слова, разуменнем нашага жыцця, разуменнем усяго, што мы робім, як хрысціяне. Поэтому у нас принимает сакрамент бежмавання, узмацнення ў веры з 14-гадовага жыцця. Чаму? Бо чалавек уже начинае разумець сэнс жыцця, адрознівае добро ад зла, стараецца быць блізка Пана Бога. Поэтому, дарагія браты і сёстры, мы, калі рыхтуемся да ўсяго гэта, рыхтуемся, каб спаткацца з Богам, мы заўсёды просім Духа Святога, каб Ён зышоў, каб Ён нас падрыхтаваў, каб адкрыў нашае сэрца. Вось да гэтага мы збліжаемся, да гэтага мы ідём. Да гэтага я заклікаю, каб кожны з нас ішоў. Калі мы прыходзім да касцёла, мы прыходзім, каб яднацца з Богам. Не там нешта там вырашыць сваю інтарэсы, бо ёсць так па-рознаму здараецца, розныя інтарэсы. Адныя выказаць нейкую, вось, прыйшоў, чаго ён прыйшоў, а ён не хадзіў, а ён ужо прыйшоў. А потом, конечно, человеку это бы донесли, что почули, потом сказали, потом крыўда нейкая. А люди любят крыўдзіцца быстро на супольнасць, асабліва веруючых. Бо хочуць знайсці зразумение у гэтай супольнасці. Не нейкі ўпрок, што ён прыйшоў да касцёла. Мы ніхто не ведаем, чаго кожны прыйшоў да касцёла. І бо толькі Богу вядома. І он хацеў перад Богам пабыць. І калі вось так бывае часамі чалавек паводзіць, гэта зусім не толькі не па-хрысціянскі, а гэта, но это не толькі так про нешта такое, але это вялікі цяжкі грэх, калі мы адбіваем. І вось гэты чалавек таксама гаварыў, сколькі яму прыйшлося пацярпець сораму, калі вось Бог яму паказаў у гэтыя 8 минут, каго ён прысароміў з хрысціянамі, што яны вераць у Бога, каго ён прымусіў засумнявацца ў сваей веры. Гэта было настолькі, гаварыць, цяжка, я перажыў гэтыя хвіліны, што гэта было як чысціц неапісуема, як пекла было. Цяжкая хвіліна, калі мы нейкага чалавека прысаромілі у адносінах з Панам Богам. Поэтому, дорогие браты и сестры, заўсёды стараемся вось тое, што мы чуем, у касцёле, тое, што мы чуем, што тычыцца нашай малітве, тое, што мы хочам адчуць у кантакце з Богам, заўсёды той міласэрнасці перадаць другому чалавеку, не толькі тым, хто блізка нас, але тым, можа, праз нашы малітвы, хто далёка нас. Няхай Пан Бог нам у гэтым благословляе. Амен. Вызнаем нашу веру.
веру в единого Бога, Отца, Створителя неба и земли, усяко башного и небашного, у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он деля нас, людей, и деля нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес по вопле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и Его владарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророков. Верую в один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. разом з Єсусом Христом, який покликав нас до життя, у своїм костьолі узнесем до Бога Отца наші супольні молитви. Молимся за святый костел, как он верно следовал учению, якое передали ему апостолы. Тебе просим. Молимся за святого Отца, как его инициативы дзеля поширения Христового учения во всем свете знайшли падтрымку сярод верников. Тебе просим. Молимся за нашу айчыну, как панавали у ёй спокой и справедливость. Тебе просим. Молимся за людей, якія жывуць у цяжкім граху, каб праз шчыры жаль яны наблізіліся да Божага владарства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших добрадзеяў, каб яны няспынна адчувалі блізкасць і любоў Бога. Тебе просим. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае падчас святой імшы Божае Слово вучыла нас распазнаваць Божую волю. Тебе просим. И Пан Бог усемагутны благословить молитовные группы при нашей парафии. Особливым чином молюся и прошу Бога за Ружу Маті Божией Вострабрамской, Ружу Маті Божией из Люрт. Прошу Божией ласки и опеки на Святейшей Панны Марии, яйца Фабияна, здоровья для Бранислава, Гороховик з нагоди 60-годового юбилею. Божье благословение, опеки Мати Божией, даров Духа Святого, здоровья для Марии Лауриновича и родных. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Божьего владарства для померлых Андрея Чамко, Станислава Высоцкого, Часлава Франтишки, Александра Альжбеты Мелешкевич, Франца Надеи Недвецких. Тебе просим. Прошу Духа Святого для тых людей, от кого залежить спынение войнаў, особливо войны во Украине. Молю Бога Всемогутного за всех несправедливо покрыўджаных, осудженных людей. Прошу для их Божьей ласки вытрывать все гэтыя выпрабаванні жыццёвыя. Молюся и прошу за всех наших ахвярадаўцаў, во всех справах нашего костёла, парафии, кожной нашей семьи. Молюся за тых людей, кого мы наведваем падчас калядных наведванняў.
Нехай Пан Бог благословіць сённяшні дзень для кожнага з нас і благословіць гэты тыдзень, на пачатку якога мы знаходзімся. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, Ты не адмаўляеш тым, хто ўсю сваю надзею ускладае на Цябе. Учыні, каб наша надзея прынесла шчодры плён праз Хрыста, Пана нашага. Амин. З рук святарських, Пане милий, хліб з вином прийми в ахвяру. Їх зміняєш крові тіла Сина, живиш нас коштовним даром. Хай провини все змиває, і Твой, Пане, гнев утішить. Хай же з небом нас єднає, откуплення нам здобивши. Хай провини все змиває, і Твой, Пане, гнев утішить. Хай же з небом нас єднає, откуплення нам здобивши. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Пане наш Божа, прийми ласкавые святі гэтыя дары, каб яны сталі для нас сакраментам збаўлення праз Христа, Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Узносим их до Пана. Подякуєм Пану, Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду
складаў імені Твайму чистую ахвяру. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечеры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсці, чакаючы другога Яго прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якую Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным ойцом нашим Фабияном и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою неостовную допомогу. Тому просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынесе ўсяму свету супакой і збаўленнем. Будь ласкаў мацаваць у веры любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугою Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твае дышоў з гэтага свету. Міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, придя
Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, прощи мне, зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою, супокой с Тобою, супокой с Тобою. Дання тіла і крові Пана наша Ісуса Христа, нехай нам, маючи його досягнути життя вічного. Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варте, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Прославляю з вірою, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба, скрытый для меня. Тобі моє серце покарається, пред Твоєю величию все зменшается. Наши почуття помиляются, тільки слови віри тут справджаються. Що сказав Син Божий, правда вечная, слову Його вірить, справа певная. Узкость Твоя укрытой на крижи была, тут же й человечность, то є нас Твоя. Як злочинець на крижі, з вірою визнаю, що Ти Бог і
всемогутный Боже, покорно Тебе просим, ученика отрымливаючи Твою животворчую ласку, мы завсёды радовалися Твоему небесному дару, праз Христа Пана нашего. Аминь. Святый Архангеле Михале, бережи нас у змаганні. Супроть спокусов и посад, Бога Духом. покорно просим, нехай его знищить вам Бог, а ты, князю войска небесного, Божий Божий, синю пекла сатану и інших злых духов, які нас душов снують по світі. Амінь. Сядьте, коли ласка. Некалькі аб'яў 28 студзеня, аўторак, успамін святого Тамаша Аквінскага, святара і доктара касцёла. 31 студзеня, пятніца, успамін святого Яна Боску, святара. 2 лютага, наступная нядзеля, свята ахвяравання Пана, грамніцы, Маці Божай грамнічнай, будзе асвячэнне свечак грамнічных. Калі ласка, запрашаю, святая імша у нас будзе у наступным тыдні у 9:18, толькі ў сераду ў 9, а ў суботу ў 9 і ў 19. У нядзелю святая імша, як заўсёды. Заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі у суботу ў 18:00 ёсць трансляцыя на Ютубе. У нас бежмаванне будзе 2 сакавіка, 2 марта. Калі ласка, запрашаю. На гэтым тыдні мы маем набажэнства, звязана першай суботай і першай нядзеляй месяца. Першая субота 1 числа будзе якраз у нас 18:00. Есть хоть и этот самый, есть и этот, але приходим где-то к 17, как помолиться Фатимский ружанец, и затем будет конференция по сакраменту бежмавання. У перший четвер будет простый день у нас. У нас есть перший четвер месяца, святая гадзіна, хто хоча прыходзіць, калі ласка, хто не, удзельнічайце. У гэтым это по жаданню у 23 до 24, першы четвер месяца, а ў першую пятніцу мы собираемся на молитве такой гадзіны милосердности у Жатерова, у капліцы, там капліца Найсвятейшего Сердца Езуса. Так само запрашаю, але так само вечером тут есть набажэнства перед святой імшой на 18:00, набажэнства до сердца Пана Езуса. Запрашаю. Я хочу подяковать вам за вашу допомогу, ахвяраванні. Яны намного зменшилися. На справы наши при касцёле, мы говорим на будову. І што мы робім зараз, якія працы. Мы вельмі шмат зрабілі каля этого самого, где раскопки, и, як я уже казав, и залили там певную частку костела, раскопали, залили, все зробили, в порядок привели. И покуль зараз займаемся питання документації, на это так само идут великие сродки на документацию. И документацию звязана с проектно-сметной, это значит, что треба документы все в порядок привести. Что тычется с нашим костелом, тут дробные, таких пока Валера еще занятый у Новом Свежні, хочем зробить алтарь, доробить до конца у Новом Свежні алтарь, привести трошечки в порядок внутри костел у Новом Свежні, как было пригожа. Там возле где боковые алтари, як я уже згадав, знайшли мы невеликие малюнки, але гэта мы працы вядзём і дакументацыю падрыхтоўчую з Міністэрствам культуры. Таксама запланавана ў гэтым годзе ў Новым Свежні перакрыць касцёл. Гэта ўжо запланавана. І я думаю, што нам удасца гэта ўсё зрабіць.
Ну, мы свежні перакрыем асноўную частку касцёла, адрамантуем вежу. Вежу будзе ўжо на пазнейшае, это вельмі каштоўнае мерапрыемства, што тычыць вежы. Ну і там штосьці будзем навокал касцёла, таксама ў парадак па капельку. Ну і тут не будзем тоже забывацца пра наш касцёл. У Стоўбцах таксама прадоўжым нашыя працы, якія ёсць яшчэ і добраўпарадкаваць асвятленне навокал касцёла і добраўпарадкаваць, пэўна, навокал касцёла. Ну і тут зрабілі касцёла, ўжо трэба там, то там не так, то там троху не так, ну будзем, як кажуць, працы розныя праводзіць. Ну гэта, як кажуць, это нармальна, звычайна. Я вельмі шчыра дзякую тым, хто стараецца ахвяроўваць на гэта ўсё нам, і кажуць, сродкі ідуць даволі вялікія таксама. Ксёндз Кірыл будзе на гэтым тыдні, в сераду, чацвер будзе з пастырскімі наведваннямі ў доме номер 8 па вуліцы Цэнтральнай горада. У пятніцу наведае дом номер 11 па вуліцы Цэнтральнай і дамы па вуліцы Ленінскай, 77, 79, 164А. У суботу дом номер 8 па вуліцы Цэнтральнай. Я, на жаль, думаў заўтра ісці, але, на жаль, не пайду, трэба мне трошачкі пахварэць. Вот, я гаварыць не магу. Поэтому учора было вельмі дрэнна, а сёння чи так, тоже дрэнна гаварыць, трэба яшчэ мне так сёння-заўтра паляжаць, як кажуць, як у нас гаворыць троху, а то, знаете, я там могу ходить храбрый, ладно, помру, а лишь позаражаю половину народа. Это ж еще так, это ж не треба. Поэтому я так, покуль не выздоровлю, никуда не пойду. Вось гэта што тычыць это самое, это калядных навін. Ну, я думаю, пару дзён будзе нармальна ўсё. Хто хоча прысвяціць сям'ю Найсвяцейшаму сэрцу Езуса, прашу папярэдзіць падчас тэлефоннага званка. У ларку у нас ёсць малітоўнікі «Ойча наш», першы нумар часопіса «Дыялог», настольныя крыжыкі, абразы, свечкі, ружанцы і іншае. Ёсць яшчэ некалькі календароў, гэта ўжо апошнія. Калі хто яшчэ не купіў, маеце магчымасць набыць іх. Вось гэта коротка такія нас асноўныя аб'явы на гэты тыдзень. І зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Фаміяне, наш судотворця, заопечений оборонця, нам шлях спасіння покажи, край наш от лиха бережи. Фаміяне, наш судотворця, заопечений оборонця, нам шлях спасіння покажи, край наш от лиха бережи. Фаміяне, наш судотворця, заопечений оборонця, нам шлях спасіння покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служінням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти, а дари ласки і хвали алтара слугу Твоєго Отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амен.
стежки